то у корабли отмороженные, нема куда подеться Лукашенко. Он по-прежнему боится народа, по-прежнему боится людей. Ты и... меня уважаешь. Что вообще происходит? Хрущев был более адекватный, чем теперь Путин. Так что Путину надо от Лукашенко? Лукашенко после 20 -го года зразумел уже, что все, его не не народный президент. Большую часть нашего эфира посвящаем потенциальному, гипотетическому, об этом все говорят, ядерному удару. Вам как кажется, Какова вероятность? Ну я уже человек небалды я еще памятаю карыбский крызісы пасля гэтага там я у вёсцы жив памятую быў малы моих батькоў там недзе у клубе збирали вучыли шить белые маски но ну, этомешна конечно какая там маска калі э, бразница это бомба ноля ты мне меней это вось быў початок 60-х годов Ну мы малые ничего не разуме маски это для нас ассцыявалася с карнавалом там з Новым годом и гэта так далей Але вось цяпер у гэта откручивать Я думаю что дорослые Тады боялись але по вяліким рахунку Хрушш был более адекватный чем цяпер Путин калі уже на вопрос так поравноывать Тады ж и гарачую линиюю с Вангтоном усталявали и шли перамоы и Хушшу вернул свои ракеты куббы для того как ўсё ж таки знять гэту напруженность разрулявали тую ситуацию Я уже не кажу там брежню увогуле себе миротворцам подаваў и давай что мой за мір, мир волча миры там все такое і Гбачов увогуле был же ведаете почал новую в этом плане политику тому советские проводдыры на фоне путинутина выглядаются правды такими голубами миру хоть тады советский союз был значно мацнейший за рощение теперь фактично это региональная такая держава коли поглядеть валы унутранный продукт это на узров не какой-нибудь испании а лишь яны его пнуцца ўсё одно Гэта ж вот так такие ведаеце фантомныя боли імперыі і ім крыўддно чтоось нас перасталі паважаць тут еще такое за гэта аж Путін еще і пачаў э, на ўзроўнівач ты, ты меня уважаеш класіка жанру так бы мовіць Ахню не, не паважаеце Ну дык вось мы ударым по Украіне мы там что дык ядерную зброю живем и сапраўды до 24 лютага многие сур'ёзные аналітыки казали Ну гэта Путтин блефуя не нападе на Украину пасля гэтага вось нападу напада в антурный и я думаю что по вялікім рахунку конечно погибельную гульню Пут для себе пачал хоть гэта не в один момант але я думаю что все Россия сабе цяперашняя Россия подписала смяротный присут захад Хо ён и не надто адважный не надото такие храбры але он по крысе додушить за кошт э, санкции за кошт тэхналагічнай сваёй пераваги тому что таксама там зразумелі что калі не спыніць Путна то усім будзе капец усяму свету капецось из одного боку цяпер небяспека ядерной войны большая чем тады у часы карыбского крызісу это сапраўды страшно бо цяпер уще убачили что у краблі Ну в кажучы наў пост такія людзі якія трошшки не сябруюць з галавой адмарожаныя грубо кажучыкалены здольныя на такія авантуры і всякае можа быть всякое может быть тому что коли человек вы зно уже ведаете я уже трошки на іншую тему пераскоку у чин беда и Росси белеларуси при том что Европа За заход демократы все это далёка не идеальноально это многие беларусы теперь бачать такие змушены поехать у у тебя катят турмы у эту Европу шмат проблем коли не ходишь их турыста бачишь у все задние дворы Европы дейкие такие э, недооппы скажем так той же демократы але тое что ось один два термины отбыл що гуляй ваще кип ты не был это выдатно як сказал неколі Черчилль демократы кепская форма керирования але лепшие человечство не придумала сапраўды А коли 25-30 готов сядзіть человек он надрывается отрычаісности ад и мы бачым по абодвух гэтых проводдырах якія у соше сустракались они живут у своим параллельным свете тому и от Путина уўсяго можно чакать Ален Я думаю что па-першае штаты яго наколькі можна зразумець па по... той закрытых каналах попяредили конкретно и потлумачили что может быть и я думаю что это может отверазить потому что мы уже бачили эту так званую другую армию свету насамрыча она гнилая и нездатная ни на что по вяліким рахунку вас цяпер просто гарбатным мясом хочу вырашить Але так сама лёс этой войны але таксама не факт что это удастся Я думаю что там ипалова гэтага гэта ядерного арсеналу уже с ржавелой и не будут взлетать в этой ракеты и американцы Я думаю попередили конкретно там кажуть про розбе варианты тины могут потопить черрноморский флотте ввогуле Крыму весить там у всех это войсковые объекты России изнишить Ну и урейрешт я думаю Путин можно та, допускать и такие вариант что не выкануюную ягонную команду и может быть ведаете как блозни которыми российскими императорами коли там табакеркой у скроью и вырашена проблему Асобная рэч, хто тады прыйдзе да ўлады, я не веру ў нейкія светлыя дэмакратычныя перспектывы рассіі, таму што казаць ша, гэта хворая краіна. Мы бачым, што там розныя людзі, але многія яны вось заражаныя гэтым імперскім вірусам. Ну, правдаў цяпер вось гэта мобілізацыя это такі момант ісціны ведаеце адна рэчкалі са шклянкай гарэлкі сядзець каля тэлевізора як там футбольны заўзятары просто давай хайверны дадуць дыхту там уірры ва Украіне гэта так да інша рэчкалі цябе самога выцягваюць калі, калі табе даюць ірржаввы указ кружавы аўтамат і ідзі у акопы там тутут э, дурняву оказывается значное меней, Я думаю, что яшчэ моцно могуць посслізнуцца на гэтай мобілізацыі, Але ввогуле Россия гэта трагічная, трагічныя такие сюжэты, там я не бачу светлых перспектыў. Балюча, что Беларусь у такой фатальной привязцы для да Россиі беларускія медіа облетела фотография Александра Лукашенко, который сидит за столом в Абхазиі, Чего он туда поехал хто его заставил его что і в Крым может заставят сездіць Был цікаво паглядзець як беларускія афіцыйныя крыніцы гэта паведамляют ык восьось яны на ваше пытанне так отказваюць что ён гістарычныя мясціны там паўночна-ўсходня берага чорнага мора поехал паглядзець Вось человек поехал славутосці паглядзець раптам насустрач яму ідзе бжанне О і заодно пагутарылі там ну я зразумела іронізую Як бы між іншым пагутарылі там і прычым заўважна таксама что і Лукашенко и ягоные пропагандысты вообще подкрэсліваюць что некіе эканамічныя гуманітарныя там найпершм святы народ там жыве Ну куды не приедзе Лукашенкосюды свяый народ і все такое і увогуле самымм такі святы что хоть да ранны прикладай цяжкая командировка Я думаю выдалася і гэта наш командировачный Я думаю что Пуін яму не там ну притор для стенки просто сказал что вось ты еще там ля-лята поля э, і які ты наш халуусник отданый все такое вот 'езди тут побач По покажи свою отданность Ну я трошки урываю але можно змобілявать приблизна Я думаю гутарка было такого акшталту Путтин вырашил сапраўды яго не правверыць, так бы мовіць, ну і куды падзецца. Выкручваўся аж 2008 году Лукашенко ўсё ніяк не хацеў і шмат мы чуліўся лякай дэмагогіі на гэты конт. і не толькі дэмагогіі, дарэчы, Ён у свой час у інтэрв'ю з заходнім медыям прызнаваўся, што у свой час у яго быў тады такі торг натуральны з Дмітрия Медзведзевам пер Дмітрый Медведіў нейкую сімжо карикатурную фігуру ператварыўся бедныя мегоныя гэтые допісы э, у сацыяльных сетках ёсць версія что і не, не, не можы, но, ў зусім вяр розм стане можа но у всякім разе такая стылістыка і такая тональнасць что вселякія версіі могуць быць тут допушальныя Але э, па сутнасці Лукашенко Тады казаў уже что я з Медведдзяў маўляў празандаваў у яго глебу, што добра, я прызнаю вас гэтая абхазію і паўднёую асеты, але ж захад прыцісне санкцыямі, мы паняшем урон і ці га готовывы бы нам гэта кампенсаваць. А меддведдзяў нібыта у трактоўцы Лукашэнкі тады ніякіх гарантыйў не даў к шталпу, что экономиміка гэта не моё, як і Путін, ж вялікія стратэії глобальные ўсё такое. Вось і Лукашенко баччыць ён бывае напэўна шчырый, то бок не проплатила тады Моква. Д цяпер я думаю, что два варианты або Лукашенко вярнувшийся ў соший хоча нешта выціснуть, выдрапать, урвать у Путина, пакуль ведаеце какой там старым анекдоте наливай покуль не почалося. Таму что гэта заварушка в Украіне будзе ўсё болееей жорсткая. Путін узнімае стаўки, Путін закусіў цугллі ДЄевабанк. і там пойдзе Россия ў разносствах, чыма увогуле ніякіх ресурсаў не застанецца для братняй Беларрусіды. Лашенко спяшаецца нешта ўурвать там хоть той самы крэдыт полтора мільярды, напрыклад на імпартазамяшчэнне оказывается яшчэ не дамовіліся. Хоць ён яшчэ ў чэрвені прорубіў про гэты к кредитдыт не толькі гэта лукашенко ж напрыклад там таксама прорубіў что мы за год порт там под Петербургом побудуем А за якія прабачся шишы вы побудуеете гэты порт таксама ж Дапэўна разлік что Путін дас грошай Вось я думаю з'ездзіўшы у Абхазію Лашенко ска Нуось ты ха хотел бачыш давай карацей можа быть прагматычны такі разлік або другі горшы і для яго і на жаль для ўсё Б белеларусі варыя это калі яго ўжо уже канчаткова загнали укут ён конечно буде откараскаться и тое что ён тутды з'ездил это не означает что завтра напиша нейкий указ все признать траля-ля эту осетию ён наадварот буде казать я ж'ездю чего вы хочете Вось практычна мы взаимодзейнічаем Ён же любит так казать с Крымом там из з усі буде откручиваться до апошня бо разумеет что гэта не азначае адчыніць скрынку пандоры. Заўтра я мы скажуць, прызнавай рэферэндумы на гэтых акупаваных землях. Паслязаўтра скажуць, што праклятыя укры напалі на нашу святую зямлю Ауккні цему святаюць зямля і святыя людзі і ты павінен ужо у межах наших саюзных дамоўленасцяў э, выступіць сваім войскам на абарону наших свяшенных рубяжоў. І тады не отруцішся Таму я думаю что ён будзе як восьвужно патэль не крутіцца і далей Ну але ситуация ўсё горшая для яго і для ўсёй Бееларусі тому что у прыцыпе ён трапіў як шчупаку неа по-першае у двадцатым годзе Тады калі ён до да Пчына звярнуўся дапамажы мне утрымацца ў кресле і другая ацечка гэта 24 люта калі з беларускай тэрыторыі ударылі пайшли на Кию российские войски он стал соудельником агрессии и теперь выблтаться с усявуель иель тяжко что Путину надо от лукашенко территорию он дает что ему надо чтобы армию эту несчастную свою бросил туда в Украину тоже может начаться Бог знает что вот что путь как вам кажется что Путину надо от лукашенко что вед я как раз не себе не приличиваю до такихсел армми стоки уже я, кольки памятаю 25 годов я поеду лукашенко в Россию так что поехал сдавать незалежность все такое конечно он по коовалках отдае але тут такая двухбаковая гульня и на вот цяперошней ситуации казать что у луккаенко уже ни никаких козыров няма ни никаких аргументов что вот завтра он уже будет сзмушены свои войски эту мясорубку послать не он откручивающие я думаю что будем в этом плане шеи откручиваться по великимм рахунку Путина я думаю задовольняя тое что он сателлит тое что он идел фарваторые корабля хотя там пиильно назираете я думаю что там отзначили что Макей коли был там за океаном у нью-йорку его были такие келейные сустрэчы с заходними дипломатами и там и он нібыта іншая песень спявал коли там рковать по такой инсайдерской скажем так информации каза ратуйте нас ад Росси бо зараз нас проглынуть Ну это старая такая кружэлка ней першы раз він наставится як и гандаль политвязнями таксама нібытамаккей намякаў что вы надто нас заграляк не бяры мы покрыще будем их отпускать некаторых уже не нібыта отпустили вось там Олега руділововича з радуя Свабоды тут з'явіліся уже версій что Вашингтон нейкую такую гульню распачаў тому Москва Гэта еще это не вельмі подабается але по вяліким рахунку яны разумеют что няма куды подзеться лукукашенко Гэта тая ситуация калон и рад бы рай может олег рахи его не пушаюць занадто шмат дров поломал он чек так для Европы гэты дровы картинно але ж зразумела что дуду гэтые дровы там не потреббны у Польши никому не потребны потреббно Каьон ён... там перша выпусціўщих пальвязняў по-другое каб' ён сказал пуціу выходдзячу свае войскі А гэта для яго канешне, занадто высокий бар'ер для того каб распачаць вось такі дыялог з захаом Хоць гэта і патрэбна вельмі тому что ўсё ж санкцыі балюча ціснуць гтую экономику Дык вось калі вертаться до да вашеание Я думаю что Путін сапраўды ламать проз колененно лукашшенку не хочетчаго задавальняє на сёння тое что фактично ўжо стаў гэтый беларускі правадыр ягоным вассалом что страціў ужо вайсковую, фактично суверенитет войсковый Тепер мы баим что идут дипломатычный замежнополитычный суверенитет по крысе страчивается потому что коли почнется признание этих самообвешенных территорий но ну, это капец потым скажут лукукашенко добро давайте теперь абхазию и падную осетию уключим в союзную державу и ось он будет уже на одном узров его опустить пробачишься на это узровень Те теперьь я он зырая што я эксклюзіўны партртёр Росіі сапраўды можа нешта э, выдрапваць выбіваць э, з Россиі А тады ён разам з гэтымі вось марыяет буду дзесядзе затным сталом і гэта для яго ганьба і поўная страка палітынага іміджжу будзе Таму я думаю ён будзе адкручвацца і калі вяртацца вось да пытання ці пашлі ён свае войскі ў гэту украінскую мясорубку канешне рызыка павялічваецца але ён жа цтвердзіць ён будзе гуляць у гэтыя гульні вось там, мы манеуры проводим мы трымаем шчытка у спину русскім братам не удары или э, гэта такие байки натуральна там что натовцы сами боятся этой Росси і калі там павялічваюць прысутнасць то толькі дзеля обороны ад магчымай агрэсіі але лукашенко для лукашенко гэта грубо кажучи такая адмазка каб все-таки во Украіну свои войскі не посылать Я думаю что это будзе трыматься в этой ліі надалей вот сейчас эти пойдут суды над теми, кто за границей, да, заочные так называемые судебное производство. Или это все так, поболтать на, на, на отстаньте, такие пугалочки такие очередные. Или все-таки его интересует действительно, что происходит внутри страны, он по-прежнему боится народа, по-прежнему боится людей и будет вот ну, атаковать с четырех позиций. Лукашенко после 2020 -го года зразумел уже, что все, он не народный президент, потому что, коли открутить на 10-15 годов, там ширкачи так там умовно кажучи и неуммолно конкретно кажучи у 2006 год ленкевич не мог перамахчи яму там занижали процент ли более за 50 не мог набрать бы это были сытыеагаТ электорат великая частка электорат то была задоволена конечно были завжды такие перакананы идейные противники режиму олег было мед Аавось теперь двадцатый год еще показал як бы не принижали кольки бы неказал лукашенко что там в 6700 там же нібыта не продлічыли выходіла насамрэч мы все бачыли колькі выходіла людей только в одном мінску і я думаю на кожнага хто выходзі еще было 4 хто побой вообще выходіць или падтрымліваў у души тому Лукашенко ўжо разумею что все электоральная база яго э, разбураннаячаму э, показало недавноно ж ён прорвалася ў яго от дарэнаму ў новую канстытуцыю не запісалі скасавання по выбора у всенародных выборов президента бачите у его это стрэмкой сядть это показывае что ён уже не верить ни уякую электоральную перамогу ни вякую широкую электоральную потрымку тому он боится сапраўды и поглядите на кожные нараде он еще пугай этой махая и давайте не расслабляйтесь а там и альфовичу держ сократарус совета бяспеки не дал наказал і інш чиновникомм что вось они дремлють Я не могуць у люб любой момант пачать новый наступ Гэта сапраўдная ягоды Фобии ён разуме что дручками так загнали ўсё гэта унутр люди истяліся стиснули зубы але ж дружками все одно не примочешь любить гэты режим то эту ладу і паглядзіце ён з аднаго боку нейкую амністыую хотьць і вельмі куртаую абяцае з іншага боку тут же ўвязсыва гэты закон про пазбаўлен грамадзянства ён прапугу про гэты баланс такі умоўна кажучы не забывая Тому, я думаю что э, насамрэччаму я кажу што занадто нереальны высокі для яго бар'ера уваходжання ў дыялог з захадам ён боится, выпустить усіх ці нават большую частку полезяволных асабліва знаковых таких выпусти того ж статкевича ён же такі неозлобный у парты ён на завтра выйдя на плошу і будзе заклікать народ ісці там на резідэнциюю і ўсё такое Лукашенко это разумее разумее які гэта будзе прилив новый драйв коли А ага, що на бацька даў слабіну, павыпускааў людзей, гэта будзе новая хваля вось гэтых пратэстаў, Ён гэта разумее, таму ён будзе гэтыя гайкі закручваць. Але калі канкрэтна пра гэтыя завочныя суды, то яшчэ разумееце, гэтай жа машыні ўвесь час павінна нейкае паліва. сілавікам далі шмат волі, яны ўвайшлі ў смарк, стараются не ведаюць ёсць там некія паказчыки як у 34 годзе але вельмі падобна на тое у всякім разе яны спаборнічаюць яны показваюць что недарэм на хлеб едуць яны хочуць новые ораочки атрымліваць і таму гэтый працэс можна набрать ороты Я гляджу с сегодняня быў там брыфіг следча камітэта і яны яны там і вясную збіраюцца і координацыйную раду из так далей ну карацей кащиць шырокім разам махом тому я думаю на жаль процесс можно вялікий набрать масштаб что вы думаете про северный поток сейчас все о нем говорят какие там взрывы что что вообще происходит вы изучали вопрос Я так разумею что версия что-быта украинцы это взорвали и она не ослушная тому что няма таких тэхнічных магчымасця в украинских дыверсантов подплысти там у балтыйский мор и напприклад на некой подготы лодцы подобно на тое что это справа руку еще ж таки самой Москвы и Вось, мне здаецца што ў Еўропе таксама да гэтай версіі схіляюцца но але гэта той выпадак калі ведаеце гэта с Сама стрел такие так бы мовить стрел сабе у нагу там что ну можно и уроку шантажовать чтобы вам газу э, газу не будзе можно спальвать гэта у нейких там факелах но ну, лишь до да поры до да часу фактыч Россия штрымалаще и трымается за кошт продажу энергоресубства Ну нешта можно китайцам китайцам перакинуть але яны по-першае ведаючи китайцаў можно про прогнозозовать что уддво кошт соб'ють а тым Гэта новая залежнасць завтра ўжоще китайской калоніі можа стаць карацей куды не кінюю даклин Я думаю что чаму я і кажу что Путін увязаў еще вялікую авантую ты ж китайцы цяпер паціаюць руки Я думаю что яны задаволлены як слоны что ён улезу эту каотнечу что Россия слабее яны не Дарэчы падыход адрозна от ад Пута і яны спокойно колонізуюць натуральным чынам паступова і праз нейкі час далёкі ўсходы сіібір могуць стаць де-факто китайскімі Таму по вялікім у гістарычным плане конечно і Россия асуджаная і режим лукашэнкі асуджаны іншшая рэч что Беларусь невялікая краіна вельмі залежная ад Ро россии тут вялікая трывога затое ці захавае на увогуле незалежности Мы с вами ближе к счастливой Бееларуси будущего чем в двадцатом году как вам кажется по у нас шаье николі не будет я уже сказал что и Европа воз заходняя демократы мы мнекали у га перабутовы ідэализовали э, думали что вось достаткова там провести рынкаовые реформы увести выборы сапраўдные там проз 10-20 годов мы будем у Ра нейким жить мы бачым по краинах балты что там непросте жыццё хоть яны рванули далёка и э, на суперах лусь неофиц пропаганды там і неразбурана прамысловасці новыевыя галіны развіваются і валавы унутранный продукт на душу насельніцтва там больше ты да достаткова з'ездить побачыць при усім притым живут лепей чым у нас і хто надто не хочет ну за выключением асобных марарыгінааў у гэты ось казармен мираю белеларусся бо у Россию тому полного счастья у белеларуси не будет тем более что намтре будет провести покутливые шлях реформы и увогуле не факт что ведайте пи перемены пойдут таким вот шляхом что там на белом конете на джипе не некоторые кажут 160 джипов памятаете там 1 9 режим указал с кулямётами уедут у минск можно все в этом будет иначе и І... в Ка трэня ўлада Лукашэнкі, Мачыма нейкі час будзе там нейкі іншы дзеяч, таксама невялікі дэмакрат, але мене аўтарытарны, які просто пачне з чыстага аркуша і у яго не будзе такой прывязкі да Масквы, ён можа размарозіць дачыненнне з захадам і гэтак далей. Таму Мачыма, гэта увогуле за адзін-два электаральныя цыклы толькі пасля Лашэнкі нейкая усталюецца адносная дэмакратыя. Але можа ўсё пайсці і значна хутчэй, тому что вайна. Вот это война России супраць Украины яна поскорыла у все гістачные процессы подчас вонов вы же ведаете и большевики у России перамагли Ленин там не сядел у Швейцары и думал что можно будет куковать до конца житя он нават проспаў эту першую лютовскую ревалюцию потым правда вельмі спрыт на простакане всехля дома большевики на этой хвале хоть это была доволі маргинальная партия тому э, могут быть неппрадказальные подеи менавіта простое что Путин воз заварыў эту кашу лукашенко хотькиня хотькиее улез и абодва режимы могут затрашать под уплывом вось гэтых экстраординарных подеев тому час цяпер подскорыющая и вселякая может быть мне особливо особисто конечно же хочется как Г жаданныепира перемены наступили мага худчеения